Владимир Караткевич. Земля под белыми крылами. Над усёй нашай краінай, наставіўшы белае ветразе крылаў, планіруюць буслы. Іх многія і многія тысячы. Хто лічыў? На вільчыках сялянскіх хат, на дрэвах, на калонах старых разбураных палацаў, на слупах капліц сярод маладога зялёнага жыта. Гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя, і не толькі ў гэтыя дні, зямлю нашу, Беларусь, можна назваць зямлёю пад белымі крыламі. Да пэўнай ступені бусел – сімвал Беларусі. Ёсць, вядома, дацкія буслы, апетыя Андерсенам. Ёсць буслы і ў іншых заходніх краінах. Ёсць яны і на поўдні. Але на ўсход ад Беларусі, калі не лічыць сярэднюю Азію, яны ўжо амаль не водзяцца. Вось так і планіруюць буслы. Ветразе іхне раскрылена над дрэвамі. Пушысты хвост, як веерам, накрыў выцягнутыя ногі. А мне пад іхні палёт асабліва думаецца пра Беларусь, нашу з вамі радзіму.